Сёння распавядаю вам пра галоўны атрыбут грамніц – грамнічную свечку. Асноўным абрадавым дзеяннем гэтага свята з'яўлялася асвячэнне грамнічнай свечкі ў царкве, якая такім чынам, лічылася, надзяляецца надзвычайнай магічнай сілай. Грамнічную свечку выкарыстоўвалі ад розных нячысцікаў. Таксама, калі адбываліся роды. Нарадзілася! Дзяўчынка нарадзілася! Павіну, будеш. Пры розных хваробах на дапамогу ізноў ішла грамнічная свечка. І нават калі чалавек быў ужо пры смерці, лічылі, што грамнічная свечка можа ўсё змяніць. Ваша бабуля не запальвала грамнічную свечку, калі грыміць маланка? Вы не жылі гэта жыццё.